Рэвалюцыйныя падзеі 1917 года спрыялі ўзмацненню незалежніцкіх настрояў на нашых землях. Усё большую папулярнасць набывала ідэя аднаўлення беларускай дзяржавы, вяртання краіны, што была страчана больш за 100 гадоў таму. Снежень 1917 году. В асноўных цэнтрах імперыі расійскай уладу захапілі бальшавікі. Трэба было вызначацца. І беларусы здолелі гэта зрабіць. Вот вельмі важна, што здолелі сабраць вельмі прадстаўнічы з'езд прадстаўнікоў усіх беларускіх тэрыторый і важнейшых беларускіх арганізацый. Цікава, што там былі дэлегаты і ад Смаленшчыны, і ад Віленшчыны. Тады гэта ўспрымалася, як беларускія тэрыторыі не толькі беларусамі ўспрымалася. У кастрычніку 1917 года была ўтворана Вялікая Беларуская Рада. Яна складалася з прадстаўнікоў розных арганізацыяў, грамадска-палітычных, культурна-асветніцкіх, вайсковых ды іншых. Пастаянным дзеючым органам Рады быў выканаўчы камітэт, які налічваў 24 чалавекі. Сярод сябраў выканаўчага камітэта Вялікай Беларускай Рады былі паэт і празаік Алесь Гарун, пісьменніца Зоська Верас, прафесар Аркадзь Смоліч, публіцыст і паэт Сымон Рак-Міхайлоўскі, былы галоўны рэдактар газеты «Наша Ніва» Александр Уласаў ды іншыя. Менавіта Вялікая Беларуская Рада узяла на сябе падрыхтоўку да склікання агульнанацыянальнага з'езда. Ён павінен быў дэмакратычным шляхам вырашыць будучыню беларусаў пасля падзення расійскай імперыі. Першы ўсебеларускі з'езд распачаў сваю працу 5 снежня 1917 года ў Менску. Агульная колькасць дэлегатаў складала 1872 чалавекі, з іх 1167 з правам голасу. Удзельнікі кангрэсу прадстаўлялі фактычна ўсе этнічныя беларускія землі, ад Смаленшчыны да Беластотчыны. Такога прадстаўніча кангрэсу не здолеў у тыя часы склікаць бадай ніводны з паняволеных народаў расійскай імперіі. На пачатку на з'ездзе меркавалася, калі гаворка ішла пра будучыню Беларусі, стварыць Беларускую рэспубліку ў складзе Расійскай Федэрацыі. Але у тыя самыя дні у Берасці бальшавікі вялі з немцамі перамовы абсалютна без уліку інтарэсаў Беларусі. Па сутнасці рыхтаваўся яшчэ адзін падзел Беларусі, і гэта ўмацоўвала на з'ездзе незалежніцкія настроі. Усё часцей і часцей і з трыбуны, і ў кулуарах гучала ідэя незалежнай беларускай народнай рэспублікі. Старшынёй усебеларускага з'езда быў абраны грамадскі палітычны дзеяч, публіцыст і педагог Ян Серада. Адзінства поглядаў і меркаванняў сярод удзельнікаў з'езда не было. Большая частка дэлегатаў бачыла Беларусь як аўтаномную рэспубліку ў складзе Расіі. Іншыя марылі пра поўную незалежнасць будучай дзяржавы. Натуральна, вельмі розніца была вялікая ў поглядах і па сацыяльнаму складу, і па тэрытарыяльнаму складу. Асноўная барацьба была паміж так званымі прыхільнікамі Рады. Это беларускай Вялікай Рады, беларускай цэнтральнай вайсковай рады, якія схіляліся да абвяшчэння Беларусі незалежнай дзяржавай, і другое крыло – это так званыя аблачнікі, которые не бачылі Беларусь без часткі расійскай дэмакратычнай дзяржавы. Сярод удзельнікаў кангрэсу прысутнічалі прадстаўнікі фактычна ўсіх палітычных партый. Бальшавікі таксама былі запрошаныя, але ад актыўнага ўдзелу ухіліліся і толькі сачылі за развіццём падзей. І гэта не дзіўна, бо большасць удзельнікаў з'езда
з недаверам ставілася да прадстаўнікоў бальшавіцкай улады, пераважна расейцаў, з размешчаных на нашых землях ваенных частак. Разам з тым дэлегаты ўсебеларускага сходу выказалі трывогу з тае прычыны, што ў гэты час Леў Троцкі вёў у Берасці перамовы з немцамі аб міры, без уліку інтарэсаў Беларусі. Нарэшце, у ноч з 17 на 18 снежня быў прыняты першы пункт агульнай рэзалюцыі. У ім гаварылася: першы ўсебеларускі з'езд пастанаўляе неадкладна ўтварыць свайго складу орган краёвай улады ў асобе ўсебеларускага савета сялянскіх салдацкіх рабочых дэпутатаў, які часова становіцца на чале кіравання краем. Як толькі з'езд сваім рашэннем паставіў бальшавікоў па-за ўладай, яны вырашылі ўжыць сілу. Будынак Менскага гарадскога тэатру, у якім праходзіў сход, быў акружаны ўзброенымі салдатамі. Частка з іх уварвалася ў залю, завязалася бойка. Нягледзячы на супраціў удзельнікаў з'езда, паседжанне было сарванае. Частка дэлегатаў была арыштаваная, астатніх прымусілі разысціся. Так, з дапамогай зброі, бальшавікі імкнуліся не дапусціць далейшай працы ўсебеларускага з'езда. Так званы паўночна-заходні областный комитет большевистской партии на чале с товарищем Мясниковым, а докладнее Мясникяном, не только не признавал право белорусов на самовызначение, але адмаўляў белорусам нават у праве называться самостойной нацией. Декрет об разгоне з'езду подписал старшыня так званой заходней в области товарищ Ландер. Цікава, что поздней в советской Беларуси имёны и Мяснікова, и Ландера, якія, паўтараю, не признавали право белорусов на самовызначение, увогуле право называться особным народом, их имёны были увековеченные у гарадской топоніміцы Менску. У той самый час, як змагары за беларускую незалежнасць у гэтай топоніміцы, у назвах вуліц не былі ніяк адзначаныя. На наступным, ужо падпольным паседжанні удзельнікі схода абралі раду і выканаўчы камітэт усебеларускага з'езда. Выканкам адчоліў адзін з кіраўнікоў беларускай сацыялістычнай грамады Язэп Варонка. І вельмі важны гэта урок сённяшнім палітыкам. Здолелі дамовіцца, здолелі выпрацаваць кампрамісную фармуліроўку, у которой не гучала ідэя незалежнай яшчэ дзяржавы, але которая не закрывала дарогу да гэтай незалежнасці. І гэта вельмі важна, і менавіта гэта напалохала бальшавікоў, которые спадзяваліся, што на з'ездзе будзе гаварыльня, што яны перасварацца, разбягуцца і нічога не вырашаць. І от тады бальшавікі прынялі рашэнне узброенай сілай гэты з'езд разагнаць, гэта яны зрабілі, але рада, выканкам з'езда перайшлі на нелегальнае становішча і працягнулі працу. То есть справа не была страчаная. Першы ўсебеларускі з'езд быў важным крокам у барацьбе нашых продкаў за аднаўленне нацыянальнай дзяржаўнасці. Разагнаны з дапамогай сілы, тым не менш ён сцвердзіў жаданне беларусаў жыць у сваёй краіне, змагацца за сваю будучыню і будучыню незалежнай Беларусі.